фондах Народнага музея гісторыі пасёлка Міханавічы захоўваецца больш за 1000 музейных прадметаў з гісторыі Міханавіча, гісторыі школы. Музей – месца для ўстанаўлення сувязі часоў, дыялогу пакаленняў. Тут мы складаем радаводы, ладзім сустрэчы з ветэранамі працы і сведкамі розных падзей, пішам даследчыя работы, здымаем відэаролікі, праводзім экскурсіі і самі вандруем па маршрутам роднага краю і меншчыны. Чытайце навіны музея ў сеткавых групах УКонтакце і Інстаграм. Зазірніце на YouTube канал нашага музея.